Дочка зорки, хмарки над полем. Я уже стомился, де ж моя доля? Знак королевських хатка за старий дошик тут там самотне стоїть. Дров приму в'язанку, співає калиханку, а тут посиплю пацуки на кучелі. Світять фари неді, да мне ніхто не їде. Злеву, справу два коти. Так, ну что, я вітаю всех. Я Эша, Побеляш, і мы зараз будем уже праходзіць гэтую, як яго, The Big Walk, вялікі шпацыр. Вось. У меня выйшла учора. Вы яе бачыце? Не, мне падаецца, вы яе не бачыце. Гульня. Ура! Так. Вось так вось. До речі, навошта я її вам... Хотя ладно. Зараз. Тиц.
Карацей, тут у нас будуць галаваломкі, прыгоды і вось гэтае вось ўсё. Я спадзяюсь, так. Я. Ну. І я буду не адна гуляць, я буду гуляць у капе з Міхасём і з флешером. І зараз пароль. Гульня пра падарожжа, яна не працэдурна згенераваная, а зробленая ўручную, то бок тут уручную галаваломкі, таму калі хтосьці ўжо праходзіў, вы будзеце ведаць адказы тут неяк так. Але. Так, я павернулась. Ой. Боже, а флешера яшчэ няма. Напісаў, праз 2 хвіліны будзе. Ну, добра. Панастраиваемся. У мяне яшчэ одно такое пытанне, Міхась, наконт супольнага чата. Таму што тут я бачыла агляд гульні, і што тут ёсць, ну, у твічы. Так, таму што глядзі, таму што тут у гульне ёсць такая рэч, як гэта. Не, у меня написано, што я далучана, але ладно. Карацей, тут будуць галаваломкі на тое, каб мы наадварот не чулі адзін аднаго, вось. Таму... А, ты мяне не чуеш? Алло. Я тебе чую, але нейкія гукі пастароннія ёсць. Раптам з'явіліся адкульсьці. Зараз? А раней не было, калі мы тэсцілі? Раней не было. Ой, зараз няма, падаецца. А, прабач, гэта, магчыма, я гэтую глядзела трансляцыю. Ну, карацей, калі зараз няма, то добра. Це вже зрозумів, потому що я піділяш спільний час включила. Ага. Ну, то бок працює. Не, глядзі, мабыць, ён нам будзе наадварот перашкаджаць, таму што ты будзеш у адной лакацыі, я буду там у іншым пакоі, і мы павінны розныя рэчы бачыць і падказваць адзін аднаму, а тут чат нам будзе гаварыць. Я пра гэта. Што, мабыць, супольны чат гэта недобрая ідэя. Супольнага чата не будзе, вядома. Не, у сэнсі, супольны чат гэта для гледачоў, каб яны пісалі проста. Ну, я проста звычайна чытаю чатик. Мабыць, я прачытаю штосьці і будзе... Гэта ж не для цябе чатик. О, можна перакульваць мяч, глядзі. Ну, добра тады. Вы чулі Міхася, я буду не чытаць чатик. А як ты гэта робіш? А гэта так з мячом можна. А, я разумела. На L1. Так. Бачу. It's... Не. Ладно.
Піу. Казаць, якщо ви не уяўляення пра нейкае ўзаемадзеянне Что? і ўсё так. Просто тут, дарэчы ж, глядзі, ёсць такая рэч, што мы будзем далёка адзін ад аднаго, і мы не будзем чуць адзін аднаго. І чацікам таксама. А чацік нам зможа дапамагчы і напісаць. Я не думаю, гэта добрая рэч або не. Чуеш? 1, 2, 3. Што яшчэ раз? Глядзі, мы можам быць яшчэ на адлегласці, і тады мы не будзем ні чуць адзін аднаго, ні... Так. А чацік нам зможа пісаць. І мне што, тады не глядзець у чацік? Ну, то бок чацік можа напісаць, што Міхась там хоча сказаць то-то там, мы павінны камуніцыраваць толькі там, Прабачце, толькі там гэтым. Памяняў ці фактаў гульні? У цябе што? У меня твой гук часам перерываецца на нешта незразумелае. У мяне акенца адчынена, але я не магу яго зачыніць, таму што я сварюся. Ну, я думаю, так, гэта з майго боку. Я Міхася добра так чую. Ну, калі мы побач, калі мы адыходзім, мы не чуем адзін аднаго. Калі адходзім далей, то будзе горш чутно. Так. І тут на пачатку гульні было напісана, што нельга глядзець у экран іншага гульца або камуніцыраваць па-за чацікам, ну, не чацікам, а вось чацікам гульні, вось гэта вось усё. І таму я і хвалююсь, што мы павінны камуніцыраваць толькі праз гульню, не праз нейкія іншыя сродкі, не праз Discord. Так я разумею, так у нас будзе чацік, праз якой мы можам камуніцыраваць праз гледачоў. Гледачам тлумач, зразумеў. Так, але не заўсёды ж яны тут будуць. Мне падаецца, мабыць, мы пройдзем далей, і тут штосьці адчыніцца. Так, тут, дарэчы, цыкл дня ёсць. Наблізіць можна неяк? Мне падаецца, нам патрэбны будуць гэтыя інструменты, каб гэта ўсё рабіць. Так, ну што, у нас тут пакуль пачатак, мы чакаем слэшера. Вось. Прабачце, там за мой фреймрэйт, і вось гэтае вось усё. Я гуляю на старым лэптопе, так што ўсё дрэнна будзе з фреймрэйтам, таму я вам і паставіла 30, каб вы не бачылі гэтага жаху у 60. Тут яшчэ чацік ёсць, дарэчы. А чат ад адлегласці не мусіць залежаць, правильно? Што яшчэ раз? Чат ад адлегласці не мусіць залежаць, я кажу. Ну, ты глядзі, ты ж бачыш літары, а калі я далёка, ты іх не пабачыш. Бо калі я далёка, ты не пабачыш, што я ў чаціку напісала, таму што гэта толькі над маёй галавой ты бачыш. Бо глядзі, я зараз штосьці пішу. Так, а калі я далёка буду, то ты просто не пабачыш, што я там напісала. Угу. Вось так вось.
Дзень. Можна ось так сісти. Ех. І адразу папярэджаю, што калі вы тут чакаеце супер мега ультра геймплея імба 300 FPS і вось гэтае ўсё не чакайце, гэта будзе стрым ступняком. Это просто гульня, вялікая гульня галаваломка. О? Это просто вялікая гульня галаваломка і ўсё у вялікім свеце на вострове і ўсё. А мы ж мусим находиться в этом походчике, как по Ростиславу смог доучиться. У NPC сессии недоступна чомусь. У мяне ўсё даступнае было. Мабыць, ну я спачатку гэтай лічбы ввела, а пасля пароль. То бок. Ну так. І у мяне ўсё было даступнае. Яшчэ ёсць спосаб гэта далучыцца праз сябры Steam, мне падаецца. Але мяне яго у мяне няма у сябрах. Але ён таксама... ну праз сябры тады PlayStation. Потому что у меня был мой список сяброў у Steam. Session details. Да кого там долучаться можно? А як запросить? Не, ён сам павінен пабачыць. Калі join session, там у мяне былі прыяднацца па коду або прыяднацца да сябра. Аж як завжди спіць. Такі гульні заўжды ступняком. Так. Глядзім. Дарэчы, вітаю Патата, вітаю Альсевіч, вітаю Макс, вітаю Лёха, вітаю усіх. Эх, цікава, на Ютубе там пайшло, дарэчы. Рым. Так, на Ютубе ёсць. Мабуть, пусть нехай ён створить. Хай стварае. Тады з паролем, каб ствараў. Абавязкова. Ну, я с паролем ствараў. А не відэо записывать. Ну как? Зараз поглядим. А ён стрыміць будзе? Ён будзе, так. Ну, хай на стрыме пакажа. Ой, я штосьці. А, пароль написала, треба вводить? Так, пароль. Форма пароля з'являється. Спачатку лічбы і пасля Enter, і пасля толькі пароль з'яўляецца. Угу. Ну, нехай ён спорити. Напишемо. Його просто не долучається. Дзіўна.
Ну. А ти можеш десь паглядзець, ти дакладна на 3 стварыў лобі? Я тоді завішаю эту сесію. Окей, все, до сустрэчы. Па-па-па-па-па. Вось бачыце, join via friends list. Прыяднацца да сяброў. Ну зараз няма тут сяброў у мяне. Ну, чакаю. Тут музыка крутая у менюшке. Мгм. Стрым на лад просто. Ну, як заўсёды. Калі што, я на ютубе зраблю цэтлікі, і можна будзе гэта ўсё скіпнуць, не адразу глядзець з геймплея. Вось. Таму што ўжо 22 хвіліны мы тут наладжваемся. У прамым этэры. Ведала, не трэба было запускаць, пакуль слэшер не прыеднае. Але ладно. Ну што, усё за хлопцаў, як заўсёды рабіць трэба. Ствараць тут яшчэ гульню. І вось гэта вось усё на штодзенны. Няма. Яшчэ і спазняюцца, капец. Эх. Зараз пагляджу, што там адбываецца ў Міхася. О, ён павінен быць тут. Hello? Все будет файно.
А што ў яго там не працавала? А я до його так само не мог долучитися. Я не ведаю. Я не ведаю, мабыць, тут Зараз там версія гульні розная, я не ведаю. Ну, пакуль няма. Ён надіюсь, він долучиться. Ён або тут у гэтых брамах з'явіцца. Мы можам глядзець, я магу глядзець у Але гэтую. тут ви, я Так, зараз так. на зігателі сидить. Мгм. Вроді. О, your network connection is slow. А, блядь. Чому? Що? Чому? Што ў яго? Ні, ладно. Все правильно. Ну ты ж далучыўся. My network connection is slow. Магчыма, гэта з-за мяне. Таму што я стрымлю яшчэ з ПК і... О, ён тут. Ён тут, о, ёсь. Ура! Дарома! Вітаю, вітаю. А як мене нормально чутно чи ні? Нормально, нормально. Так, нормально. Добре. Нічого не чувать. Нічого не чувать? Сінці, нічого не чувать. Чому нічого не чувать? Нічого не чувать, правда. Мабуть, да Ні, чутно. Это у меня ничего не чувать. Стример не чувать. Окей. У меня А, стример не чувать. Алло? Міхася не адчуваць дзе Так, я у зараз вас? туди. А чому у меня Я такого? глядача пытаю. Так, запускайся. А що я натиснув кнопку зламати? Я это зламав. А, на стрімі Міхася. Угу. Бляха. Это зламав, і это зламав. І коллеги собі я. Ось это я б'ю. Так, ось це Троє. зараз ще чутно, гульню чутно, ось остатніх О, чутно. тут можна м'ютіцца самому і размаўляць чатиком. Ходите, Так что вось. Сябры мои. Все чутно, судовно. Всесов не спать, ой, все, Вестисов не спать. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Все, не сплю, здається. Угу. Так, зараз Ви ще там якась поєднаюся знизу до навчання? сесії. А я вже прочитав сьогодні, я днем спускався. Усе на месцы. Ты хочаш далучыцца? Мы тут лобі на 3 стварылі. Тут трэба ўказваць колькі гульцоў, таму што тут гэтае. Тут як гэта? Тут галаломкі адаптуюцца пад колькасць гульцоў, і таму трэба ўказваць колькі. Ого. Він спить, погляди на його. Чому він спить? Все, не сплю. Ну, калі хочаш, ты можаш, толькі тады тебе трэба будзе стварыць лобі, мы да цябе ўсе слава усе пад гэта падлучымся. Дозволиш? Ой, Вестисов. Ой. Так, чекай, мне хвилиночку jeszcze кое-что доробить. Добре. І I'm totally ready. Бо що то все сьогодні пройшло не по моєму плану. На жаль. М, Ти будеш? Ти ще хотів? Міхась, От так. Вестисов не написав нічого. Ну, Так ти от 1 на 4 створить. ну, хай Усіслав тады стварае і адразу тады з паролем абавязкова, каб стварае. Да. Давай. Я стараю. Ці хто? Не, Усіслав, тут у нас у чаціку яшчэ усе на месцы. Вестисов, все, я створи бачу. тоді. Так. Я реакцію додав. Я написав плюсик написати. Плюсик зрозумів, реакцію не зрозумів. Коли б я написав реакцію додати, я б це там. Sincerely, sorry. Sincerely, это як? Ад души. Ад души. От души. Так. Ой, No problem, man.
It's How are you? okay. Yeah. Yeah, we are polite. We are playing in English as well. So you can write English, we will understand it. But will you understand? You are Ну, Russian, that's the question. I wasn't here a long time. When did you leave Belarus? How old was you? до речі, слешер. Вам робіть то треба. Слешер, глядзі, тут туторіал насамрэч. Ідзі сюды і вось гэта ўсё глядзі, чытай і тэстуй. То бок вось як тут бегчы, вось тут, ну, вось тут показана. Кнопкі, вось гэта вось усё. Мы тут просто з Міхасём уже 20 хвілін, так што вось. Прабачце, мои гледачы, прабачце, таму што тут гэта... У мяне слоў кампухтар. Вось. Стары. Таму тут так усё дрэнна з фреймрэйтам. Гэта не я. Я намагаюсь. Вітаю, Джакамаф. Так, ну что, приєднаємося Да. Усі слава, усі на місце. Так мені лепей хоть. Моему кудахтеру. Я что, першая долучилась? О. Вітаю. Не спать. А хто гэта? Ну, що відбувається? Зачем новая хуйня так, чого вийшло? Вітаю. Вітаю. Карацей, тут зараз пакой туторіал, а тут трэба ўсё чытаць і выконваць, калі што. Можна нічого не читати, не виконувати, але потім не будете відати, що... Hello. Так. Атрымліваецца, що из-за того, що у меня Міхась у сябрах ёсць у PlayStation, мне дастаткова толькі пароль. Я бачу ці. Серйозно? Ти зайшов Да, у але- эту сесію? Да, ось Записував таким чином. гэта реч? Так, але калі ти ствараў, я не бачу, що ти яго гуляєш. Мне не показывал. Ну там нешта зламалося, значить. Мгм. Так, это зусім новая гульня учора выйшла, калі што. Big Walk. Я Великий так само шпицер. не розумію. Зусім нове. Так, зусім. Зусім тлумачу саме головну механіку. По-перше, гэта колокольчик можна муть ногою. Ось так. Гэта головна механіка. Ногою його туди. Іу. Гэта головна механіка. А я тебе могу взять ногой?
Чекай. Не, нахуй не можешь. Просто А, можешь могу. взять. А пнуть не можешь уже. Да. Кого Шкода. на механиках гляди, есть два режима. Можно краучить это на нолик, чтобы просто присел. Это называется полуприсед. А можно сесть и полностью на дупух, это на F3. И скатиться с горки. Ось так. Ты так само беляш свистить. Пробачте. А еще гляди, речи які берешь. Их можно еще на L1 натиснуть, на L1 натиснуть, надо включиться. А я ведаю, я вже бігав, я ж кажу, я сьогодні побігав. А, ты уже бегал? Стріма. Побегал уже? Ну. А можно остатних по руку поднять, бо их ледь чуваць. Владі, тут справа ў тым, што гэта інгейм рук, калі яны далёка ад мяне, іх не чутно. Угу. Калі Гульню яны блізка толькі. падыходзяць, іх чутно, у гэтым справа. Угу. Так, Гульню далее. толькі Напевно, падняць. треба просто Мгм. гульні більш громким зробити. Ну, можна, Мгм. можна кукульні падняць, до речі, давай. Угу. Ну, я би спробував Давай я себе на додам, стрімі. я додам Але так, кукульні на я максимум. згодний, бо тут у наладках тут нема якби ніяких Особливо нема, так. Угу. оцінков. А де усе на месте? А Ростислава доходить, і он там, а зверху он стоїть чомусь. Пойду до його. Мабуть, його не позволю у гэта. Ей, хеллоу, вітаю. Глядзі, вось тут туторіал напісан. Вось тут як бегчы, як стрибаць, і вось гэта ўсё. Вітаю. Тут на мене. А, ну ти зовсім тихий. Вітаю. Так, Можна тише громче за зробити? нас. Так. Так. Коли у тебе є така можливість, то зроби. У мене немає такої можливості. Там є, але він здається... У наладах аудіо. Так. Зараз я погляджу. У мене волюм на 100% стоїть. Input sensitivity, noise suppression, push to talk. Весело. Ну, буду шептать, вам подоходить ось на ушко. Гляди, ще можна на L2 підняти над головою, і тоді кинуть уже руками, не пинаючи ногою. На Alt 2. Ось так. Ми тут всі на геймпадах. L2. А, усі на геймпадах. Блін, я не веду, на що я подумав. Ну, окромя усе на месте, я думаю. Я не ведаю. На правую миш подивитися. А, ні, на левую. Подимаєш над головою, да? І калі, до речі, довго тримаєш ось так над головою, коли два курка натискаєш, то яно фіксується над головою. Тобто, ось так довго тримаєш, і воно справа йде, і все. І не треба більше тримати курки і кнопки, а воно автоматично так тримається, і все. А ти не написав нічого. What? А, ребандинг. Drop. Grab, sprint. Press left arm, З right. клавіатури, та ну ти так тлумачиш, типу. А ти стриміть будеш? А, мені треба долучитися, да. Так. Ну так, було б недренно. Справ. Що? Де ти такі? Я на мою. У Міхася усьо. Блін, десь не бачу. Ого, Ні. понятно, як його. Є. Не носіть мене без дозволу. Не носите біля пиздозволу. А ти можеш мене теперь підняти? О, А, ми всі три. понеслося. Оба. Як там Жаль, високо, далеко, шкода щоб нельга кидать. Це так, можна було б А файно цікаво. зробити. А давайте з горки усієдемо. Так. Да, то мене тягне. А сесть тримається? Ну, Тебе так. витягнуть. Ой, ще тим О, любиться так, з'їхати, нічого нічого собі. собі. Уі. А де остатній?
Ну, дарэчы, гэта механіка, так Вам можна пакет наверх какой? кудысьці застрыбліваць першы, ну, там самы высокі чалавек будзе стрыбаць кудысьці. Ну, можа вось так Это застрыбнуць. человеческая многоножка, только на вертикали. Давайте як хочете. Шматпавярхоўка. Человеческая шматповерховка. Научите Да. мяне. Чаму? Что еще раз? Як падымаць. Гляди, L1, а потом вось на ту... А, нет, просто L1. Я не ведаю, які у тебя кнопки. Карацей, тут Ось ході подаецца на Q, на E, на клавіатуры, ты падымаеш левую, правую руку, а потым можаш падаць. Глядзі, вось тут чытай туторыял. Чытай вось гэтыя туторыялы. Кнопки кидай. На правую. Коли нажать усі 4, можна такі, ходи об дыму. Ходи об дыму. Чому у вас нікого над головою? Ну, можам размалявацца і рознымі колерамі тады. Так. Але гэта можна будзе зараз змяніць. Ну, тут трошки трэба будзе прайсці. Дарэчы, тут яшчэ ёсць тэкставы чат. Так. Але яго бачна толькі над галавой чалавека і ўсё, то бок калі ты далёка, ты яго не пабачыш. І ўсё. Або я не ведаю. Угу. Так. Так ён зараз знікне. Угу. Та не, тут просто ён вось так вось трымае і... Хлопцы. Дарэчы, яшчэ адна рэч, важлівая адна рэч, алё, наконт супольнага чаціка. Таму што тут будуць моманты, калі мы будзем далёка адзін ад аднаго або ў іншых пакоях, і тут будзе такія ж галаваломкі, каб мы не ведалі, што бачыць іншы чалавек, або што ён гаворыць. Вось. І, ну, і гэта ж было напісана на пачатку гульні. Не, ну што, або баніць людзей, якія нам будуць падказваць, або я не ведаю, што. Ну, таму што... Так, таму што мы павінны камуніцыраваць толькі праз гэтую гульню і ўсё, то бок толькі праз гэты вось чат праксіміці і вось гэта ўсё. Ну, глядзіце. Ну, проста каб усе былі ў курсе гэтага. Дамовіліся. Джакамаф, у чаце гульні калі мы ў іншых пакоях мы не пабачым, то бок так. І гэта над яго галавой. І калі я далёка, я не пабачу гэтага, або калі там я не ведаю, мы ў іншых пакоях. Так. Угу. Так. Так, Джакамаф. На адлегласці.
Ну, мабуть, тут такая. Угу. Угу. Ну, мабуть, гэта яны толькі ў галаломках так закодзілі. А так. Зараз вось тут. Гэта вось гэты шлях, так. Яно змяняецца. Не-не. Тут яно аўтаматычна. Так, так. Ну што? А тут хутчэй так, чым... Тут як у Сімсі дзень, мне падаецца. Так мы ідём тады і ўсё. Гульню так. Ты маю чуеш, Джакамав? Я не ведаю, вось што я... Дымсь. Зараз я паслухаю, прабачце, калі будзе рэха, але я паслухаю свой стрым. Гаварыце. Так, я ўвогуле не чую, дарэчы, гульню. Прабачце. Зараз, пачакайце. Магчыма, трэба гульню пераназначыць. Пум-пум. Зараз, пачакайце. Ну што, пайшлі ўжо, пачалі? Алло? Так. Так, можете мяне несці. Нясіце мяне, мои міньёны. Дисконнектнув.
Ну што, бяжым да хлопцаў. Эх, які бардак. Вось я іх бачу. Тын-тын-тын. Так, усё, я, падаецца, ўсё пачыніла. Ну, сеціва, так, прабачце. Гэта застрымаў мне зараз сеціва збаіць. Нічога не магу з гэтым зрабіць. Hello. Чаго? Да, чуваки, гэта якісь там міміклі. А, ні. А можеш мені трубку зробити? Гэта Эш. Там табак не можешь, да? Алло, вы што, мой труп сюды прытащілі? І што з ім рабіць? А як, Хорошо. а як ти загинув? Та я не ведаю, мяне выкінула з гульні. И голову готова. Еще гэта там. Ну все, гэта труп пакідаеце, я не ведаю. А, ўсё. Ён Ні, треба знік. наоборот, тіло Ні. чорне зробити, а трубку мені рожовий. Наоборот, давай Што тут адбываецца? Не, Трубку рожовий, а все остальне ма чорне. рыдлёўкі. Ага, нормально. А, не рожовий, давай вот этот колір. А гэта што? Так, сюда? Не, сусідній якийсь, сусідній. На дупу. О, О, гэта, супер, падаецца, паказвае інтэрактыў якийсь там. это супер. Все, мне подобається. М. Ви бачили тут? Ты ж ружовую дупу Ой, хацеў, тем более не? мы пофарбуем Эш. У Упс. нас таки Михай Там застався его честь фарбований. заткнуло. Это будет спойлер. Я тут. Под сцену заткните. А як яна тады размаўляе, калі яна мёртвая? Гэта маё старае цела мяне выкінула і чамусьці гэта Тут цела яшчэ засталось. Я тут. Вітаю. Треба позбавитися від тіла, я лічу. Ад майго Ні, старога можна цела? поховати. Эй, Бачите, ні? Я второе тут. тіло, це все, вона вже його скинула. так. Куру. А вы глядели ў гэты кінескоп ці што гэта такое? Оно там бачите? Так. Жоўта. Прадметы яно Що вона для робить? ўзаемадзеяння. Так, пофарбуйте меня кто-нибудь для поговорить. А навошта ты мяне пафарбаваў? Моменти, за які можна спапіться, напевне. А у Наво- неї фарбувати. Навошта я На чырвоная? твой густ. А мой густ Веду, такой? меня Как я видел, что это ты Меня слышат после Михась, які тебе фарбувати? на твой густ. На мой Можно мне вкус? бело-червоно-белый? Если ничего не видно. Ну, хутчэй мяне такой можна зрабіць, але Отлично, Ну, можно такой мне? себе тебе густ. дарэчы, так. О, гляди, Не, какой не, тут есть, тут мятовый есть. Угу, прыгожы. Мгм. И что это значит? А трикарлор, дарэчы, тут можна зрабіць. Еды. Я хотів білий. Міхась, ты зрабіў як у меню гульні гэтыя тры. А давайте мяне блакітны і жоўты. Так синий было треба ось гэта тогда брать, а не той, что ты брал. А, не той синій я брав спочатку. Ні, Ні, той чекай. Ось гэта треба. Ось гэтий? Ну, Ти чекай. нормально. Ой, божухна. Просто хуйню
мені дадуть. Ніякого Хотя- подтекста. Блін, Чекай, реально, що чекай, я чекай. сам не можу пофарбуватися. Дайте я сам пофарбуюсь. Так тут і прикол у гэтым. Пришпіл. Прикол в том, что Блин. ты сам не можешь пофарбоваться Я на... ну Да, виглядаю прикол в том, не- что тебе повинны фарбовать. Угу. Так, зараз теперь отрывается, что у меня самые скучные это. Ну, чаму? Мне трэба зялёную балото ўніз і... А. Ну-ка, давайте. Зеленый снизу для беляш. Ну-ка. Ой, ну. Ну все. Ой, як добра, што мне не трэба будзе на гэта Мне глядзець. тады які колер. Вы все самые файные разобрали. Гэта праклён мой да вас. Я не буду глядзець на сябе. Не, ты шо, мне трэба цёмна-зялёны. Нет, треба темно-зеленый. Ты шо, было ж... Так, так. Во, мне, ось я скотчу. Мне треба щось придумати, який-небудь колір. Флаг Що у нас Фінляндії. засталося? Польша, я не ведаю. Ну ты в Польше треба польське палки. Ну, давай у Польщі мені Я фарбуй. Польща Ну, это... Ну, просто падобна занадта будзе, не? І два Наоборот. червоних требується. Наоборот. Я просто Ну, буду вас може, блытаць. наоборот. Усяслава і Слэшера. Я Давайте не ведаю. наоборот Ты поглянем. там у Польше живешь, не? Покажи. Ні, А мабуть, ружовую зверху Польщу білий, зробім? да. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, так. Ну я вас блытаць буду, я адразу папереджаю. Як у жыцці? Дай ко мне кисточку, я его тоже. Замежнік. Стайл. Где? О. Я выправил. Ну, нормально, добре. А мне падаецца, гэта ўжо нейкая ўсходняя краіна тут у мяне зараз. А, я зрозумів, що вам з Міхасем поруч треба. Ой. Ну, зрабіце мне ружовый низ, я не ведаю, хоць нейкі. Давайте его розовый. Так. До речі, пропорції засадні. Ага. Я ще... Двоє однолькові. Заховали, тепер тоді би. Ну, так, беларусы ж. О, глядите, ось коли чорне боді, то воно так А, нормально виглядає. ну так, стильово. Ну, так. Ну, треба Стильово. тады головы, я не ведаю. Мацовник. О, глядиш, як виходить. Ага, і червона голова такая. Ну, добре, ладно. Все, я погажаюсь. Коли змінить, ну, наоборот зробити. О, ось так, до речі, вельми прикольно. Мгм. О, давайте всім такі голови зробимо. Кожного кольору, ні? Розного? Ось, скури, колір. Або... Ні, однолького з кольору скури. Ось як зараз у хто там. Так, це не Міхась. І гэта я Біляш, ти, напевно. біляш, так. А можна мені так само ось чорне тельце? Так ми тоді усе будемо з чорним тельцем. Ні, ну у Да, нас нам буде треба розрізнюватися розним бути. этот твар і, ну, і ще дубки можна. Ладно, де, Ні, так де? ми цельце зробили. А, так якої тобі тіло робити? Не чорне, може? Ну, нормально. Во, і треба ще якийсь темний колір, наприклад. Який приводжу. О, так подійде. Добре. Так, тоді... Так, мені зафарбується так само такую зробити. голову, ось Цьому. такую. Давай. Ось такую голову мне клевать. М. Так, нормально. А тіло темне робити? Тіло потемнее, что, мабуть, не видно. Ех. Давай, мабуть, саму дубку ось такую.
Так а Ага. ви Андольковий А тоді посередине вот отримуєтесь. это когда дай. Ага, ось це. О, нормально. Чи, мабуть, Окей. голову посередине поменять, я думаю, як ліпше. Може бути ось так. Ці... А тут є дом у нормально, гэтай да. рэчы? Цікава. І отак непогано. О, ось так Зум? ще ліпше. Я З дом. Вот так, Так. А добре, можеш мені добре. так само... І колясочка. Опс. Голову мені, будь ласка, освітлим. Голову такую. Ой, кинул тебе. Не пам'ять тісно. Где там у тебя голова? Так, Так, ага, тіло вот таким, чорним. черным. Тіло. Тело черное. Вот за это Ага. І все. Ні, все. У вас белые головы у Нормально. всех. А у меня ружовая. У вас у всех белая голова, а у меня Это не ружовая. фарбуется, да? Это труп. Фарбується? Все. Подается не. Так вы все будете с белыми головами, а я с ружовой? Вы же хотели все... Могу Ну, Одинаковые. Ты ж девчинка. Ми ж І прям- що? Девчинка, не? Можна Я мені тут- з гэту мяту? Я тут просто 3 гэтых шарика и все. Да кого теперь все вы черные, один я, некие такие не черные. Ну зато мы тебе заўсёды побачим. Можеш лише Ну, мені добре. намацати ось гэта ось. Ой, гэта ось гэта. Що, голову? Чи- Да. А що тобі? Голову? Давайте головы розные у нас будут, не? Во, отак намальовано. Та ні, звичайно, по тілам. Ну, насамрэч, розниці немає. Ну, можно, каб головы были просто светлые, але розные светлые, то бок светло-ружовый, Давай светло вот по-другому гэты попробуем, мятный. Во, я такой себе намазав. Мясом давай тебе пофарбуем. Так вот уже пофарбовали. Кому? Міхась, тобі як голову фарбувати, не фарбувати? Можна мені так само, дайте ще. Мне так заставь, Ага. вот мне ноги. А, окей. Та виглядає вельми пришпильно, дайте. Могу тебе пофарбовать, коли хочешь. Та ні, не М, я вже готовий. А вось гэтым голову калі. Кому? Мне. И труп, до речі. Без гэтага. А, коротше, промазав. Не, верні. Верні. А мне Давай подобается. ось гэта, ось гэта. Ось гэта. Во, пані ж подобається мені. Ой, не туди. Я на тіло випадково побачив. Ну, гэта як моя дупа. Так. Блін, ні, давайте не так. Давайте. Во, ось гэта може бути, ось гэта. Ага. Во, нормально. Эта штука, короче, подсвечивает все интерактивные речи. Витанки, клизмы. Климсич. Блін, я подобно туди на Міхасяну. Лінсіч Тут вітанки. різна конфігурація. Угу. До речі, так, у вас низ один. Я вас могу блытать. Інтернет, працуй, калі ласка. Ну, пробачте, мої глядачі. Інтернет.
Ну, давайте графон будет супер низкий. Мабуть, так лепей. Чатик. Калі што, калі вы мяне чуеце, можете написать у чатик, что у меня ўсё зависло. Я не ведаю. Мабыць, зноў пера подлучусь. Где мой труп? Вось мой труп. Я буду побач со своим трупом. Где мои место? Так. Цікаво. А стрим ідзе? Я не хочу перападлучацца, мне зноў трэба будзе тады перафарбоўвацца. Ладно. І што за лайно? Лайно.
ладно. Карацей, я гульню перазапускаю. Тому що до Міхася я так само не долучаюсь чомусь. Ура, божухна. Аллилуйя. Аллилуйя. Я тут уже всех графіку скрутила нафиг. Карацей, гэта гульня
баганула так жорстка, і я просто яе зачыняла па поўнай, ну то бок. Ты вот Полностью. можешь У руку меня мне то же пройти. самое было. У меня Так, то же так. самое было. Или я Ладно, подошел все, Батареечка, давайте батареечка. хутка ідзем, фарбуемся і пачынаем гуляць. Таму што гэта жах нейкі. Я потому что знижки дали. 25%. На вылеты. На гульню гэтую? Ну, М. Окей. Ах, это, ландшафт тут рандомно генерует? Не, тут наадварот, тут усё ўручную зроблена. То бок заўсёды Гэта адзін ўручную востраў, зроблена, да? заўсёды адныя галаломкі. Ну, типа, мапа не процедурная. То бишь она дает Ух, чатик, мы перамаглі. Так, я думаю, гэтую рэч трэба ўзяць з сабой. Аф, Ну такое. not bad. Небо прыгожае. похоже, як фарбовать под симуляцией. меня у Так, черных. мне колёска. Вот такой еще. Чорнае цела. Мне чорнае цела, калі ласка. Мне як у мінулы раз чорнае цела. Так, что там у меня еще было? Ага. Не, вось гэты шэры был. Шэры. Так. Всё, дзякуй. Ты будешь чорным? Ні. Так, let's go. Куди далей? Я взяла. Стрибай. Ты доўга, смотри, калі ты доўга трымаеш гэтыя клавішы над галавой, то вельмі доўга, то яно замацоўваецца, і тебе не трэба будзе іх трымаць. Абодве рукі трэба так трымаць. Трэба штосьці пакласці, не? А націсніце хтосьці адну нейкую рэч. Так. Ключ. Так, там ёсць свет, дарэчы, у ёй. Яны там ужо пайшлі. Угу. Let's go.
Трэба гэты ключ, вось якой там унізе, яго дастаць і сюды. Трэба дастаць гэты ключ неяк. У меня адчуванне, што з ім можна ўзаемадзеі мабыць, трэба націснуць, і яно дасць ключ? М. Вось сюды, магчыма, можна так пайсці. Так. Вітаю, патата. Мы тут на востраве шпацырым, вырашаем галаваломкі. Так, вельмі прыгожы. Вось, неяк так. Мгм. Ладно, пойдем. Калі націскаецца кнопка. Так. Так ты проста яе атрымай і ўсё. Ну, пайшлі. Ладно, яны ўжо састрыбнулі. Добра. Ну, я цісну. Окей. Норм. Ну, і гэта яны павінны даведацца. Ну ўсё, я зачыняю тады, так? Ей. Ну, пайшлі або пачакаем іх. Будзем іх чакаць, не? Не. Окей. Мгм.
Магчыма, з іншага боку ёсць праход. Вітаю, дзыгар. Гэта вялікі шпацыр. А мабыць, мы можам у гэтыя ўстаўляць, вось у гэтыя калоны? Ну, дзе яны там? Окей. Добрага плавання. І што гэта павінна значыць? Ён там. Ён там. Паглядзіце, як ён плыве. Ладно. А вы там нічога яшчэ не бачылі? Не, усё ў адну. Ну, пойдзем шукаць наступныя. Эх. Я думаю, нам туда, там ж зялёнае штосьці ёсць, можна туды пайсці наверх. Вось, куды я паказваю, бачыш? Так. Так. Let's go. А навошта? А. М. Вон зелёная. А што, чаму? Я націснула яго. Я націснула. У мяне жоўты так быў. А у мяне жоўты быў. Я націснула.
3, 2, 1. А, окей, чакаем. Мгм. Мне падаецца, пакуль яно жоўтае, все павінны націснуць, то бок там даецца час, калі жоўтым яно. Давайте. Таксама. Тры. Е. Каманда. Навошта? Не, ніхто не взяў. Унізе ж ёсць гэты шарик, ліхтарык. Куды? Я вас толькі па вачам бачу. Ніфіга не бачна. Вось ліхтар таксама ёсць. Так. Угу. Націскайце там хтосьці кнопку. Вось там кнопка ёсць. Вось там. А. О, у меня ёсць сімвалы. Глядзіце. Не. Хто адчыніў? Глядзіце, першы сімвал гэта 3 шарыка. Першы сімвал 3 шарыка вертыкальныя. Ён першы. Так, нет, не тая паслядоўнасць. Так. Вось гэты першы, вось гэты. Другі гэта вадаварот. Спіраль. Спіраль, вось гэта так. Так. Наступнае, ой, я не ведаю, як У. Літара У. У. Маленькая. Ну, покажи яе. Покажи мне яе. Так. Нет, хто? Ты все скинуў. Так, усё пачынаем спачатку, таму што слэшер усё скінуў. Спачатку літара Б маленькая. Так, яна. Е маленькая. Літара Е маленькая. Вось яна. Спіраль. Спіраль, так. Палка, просто палка дыагональная. І трохкутнік. Усё. Ух.
Ну, давайте пойдзем да гэтую скінем гэтыя 2, таму што некаму ўжо несці бой будзе. Ага, а потым зноў ноч, пакуль мы будзем вырашаць. М. Ну, хтосьці загубіцца ў цемры і будзеш потым гаворыць. Не, не. Нічога не бачу. У камеру нічога. Упс. Мгм, мгм. О, так а навошта лезці наверх? Трэба проста пабудаваць вежу, так, так. Бяры. Мне падаецца, усярэдзіне горш за ўсё. Мгм. Што? А. Яны не распрацоўшчыкі або выдавецтва там штосьці. Мне падаецца, выдавецтва. Ну, пясочак. Эх. Зараз. Ёсць ключ. Ну што, куды пойдзем? Один раз? Не. Я думаю, много. Ну а тут что? А мне падаецца, зможам. Або на лесвіцу. Слэшер заснуў. Слэшер спіць. А. Каб ён адчыняў. Так, больш. Вось тут яшчэ адна ёсць. Сюды. Сюды, сюды, сюды. Мгм. Вось тут яшчэ, вось там.
Вось там пад пячорай, вось там унізе. Вось там. Так. Угу. А, ну вось тут карацей. А, ну і тут. Всё, 2 апошніх. Мгм. Камера, каму патрэбна гэтая камера? Угу. Ну, гэта, мне падаецца, туторыял больш, дзе мы вучылись. Упс. Учаслаў, так. Угу. Угу. Эх, 1,5 гадзіны. Мгм. Серпантины. М. Мабыць, тут танчыць трэба. Так, так. Ну, давайте. Садись. Ай, гэта калонкі, гэта калонкі. Так, так. С. А дзе ўсе? Хлопцы што, ўсе застрыбнулі? Ну, я сумняваюсь, што яны бы ліхтар пакінулі. А. Ага.
М. Ех. Я тут. І што, нічога? Мгм. Мгм. Да я за вамі намагалась бегчы. Макс, гэта не працэдурна, тут усё зроблена рукамі, то бок тут заўсёды адзін свет, адзін востраў, адны галаваломкі. Вось. Так тут больш нельга на яе націскаць усё. Тут больш нельга націскаць усё. Так, так. Мгм. Мгм. Так. Мгм. Добра. Добра. Я возьму шарик і буду з шариком. Можна. Адвярнись. Мгм. Добра. Так, прыгожа будзе. Не. М. Мгм.
Натискаю кнопку? Натискаю. Мгм. Мне падаецца, мабыць, мы калі будзем хадзіць асобна, то бок трэба будзе пайсці камусьці аднаму на той бок вострава, каб адзначыць, што вось ён дабраўся або штось такое. Так, так. О, вось зараз мы адчынім сейф-поінт. Паглядзіце. Міхась, паглядзі, я адчыніла сейф. Цяпер мы будзем павяртацца сюды. Калі мы будзем за іх заходзіць, мы сюды зможам бегчы. М. Ладно. Э. І дзе гэта такое? Дзе так танна? Ой, тут, магчыма, можна размаўляць. То бок ты гаварыш штосьці сюды. Дай я адыйду і паслухаю. А якая тут частота? Пачакай, якая тут частота? Ну. Ой. Я бачу, але мне падаецца, гэта можна размаўляць так праз рацыю, праз гэта і праз рацыю. Так, а вось тут вось гэта глядзі, вось тут ты націскаеш і гаворыш сюды, як быццам павінна быць чутна ў радыё. Мгм. Не, гэта значыць, што ты дасылаеш сігнал, а назад зялёны цябе не прыходзі нічога. Мгм. Вітаю, Машынскі. Што рацыя? Ну вось мы намагаемся гэта выясніць. Я таксама кажу. Хм. Макс, ніхто нічога не ведае. Мы проста так, мы пабачылі радыё і намагаемся высветліць, што яно робіць. Што сігнал не прыходзіць, таму што я ўзяла рацыю, адышла, і калі хтосьці тут гаворыў, я нічога не чула. А глядзі, то бок, калі я націскаю гэтую, тут сіняя, гэта значыць, што я гавару, таму што вось кропачка, і яна направа ідзе, то бок злева направа, то бок я гавару кудысьці. А калі я аджымаю, і калі, магчыма, хтосьці будзе гаворыць да мяне, то гэта будзе наадварот, вось справа далева, вось як у хвалі. Вось так я гэта вырашыла, то бок проста па гэтым іконкам. Мгм. Мгм. Так, зразумела. Нічога не зразумела. Ну, ідём далей? Не? Ну, узяць нашыя рэчы і пайсці далей.
Ну, ліхтар взяць яшчэ. Добра. Добра. Усё, ідзём далей. Дарэчы, мы можам сюды пайсці прама, мы можам налево пайсці, або не можам. Угу. Ну вось туды, мне падаецца, трэба. Вось туды. Мы знізу. А я вось пра гэта і гавару. А я думаю, нам туды, нам угару. Ты ўпэўнен? Ну, мне падаецца, нам вось туды ўгару, але можна паглядзець. Мы чуем, просто я не ведаю нічога. Ну, сюды ключ, мне падаецца, не? Угу. Так, я думаю, вось туды трэба ўгару. Трэба ісці, так. Ведаем? Не. Ага. Што? Угу. А навошта нам ён? Я не ведаю, навошта нам ён, але ладно. Ну што? Ну вось адзіны шлях это тут. Угу. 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 О, сюды. Або зноў сюды ключ патрэбен. Так, запаліць. Угу. Не ведаю, яны кудысьці зніклі. Угу. А, тут наверх можна. Алло? А гэта што? О, лазерная. Лазернай указкай можна вось туды паказваць. Лайно.
Не, пачакайце, трэба вось гэтыя знайсці штукі зноў. Так, так. Я тут, я так. Што? Я тут. Зялёная зараз. Ой. Так, так. Я не ведаю, куды паказваць. Ах. Так куды ісці? Я не ведаю, куды ісці. Куды? Не, не. Я не ведаю, а куды мне ісці? Туды? Туды? А адзіны шлях я бачу, гэта вось тут, вось тут шлях я бачу і ўсё. Ну, гэта ўсясляю. Я і гавару пра гэта, што там шляху няма, я не ведаю. Я думаю, туды трэба. Так, так. Хтосьці яго бачыць? Я ўзяла. Дзе? Так, так, ён падыходзіць да радыё. Ён націскае радыё. О! Тэхналогіі. А так націсні. Так, так. Алё. Мы чуем, так. Мы цябе чуем таксама, алё. Што? Алё? Алё? Так, і тут толькі па чарзе можна размаўляць, не адначасова. То бок зараз я гавару, адціскаю. Прыём ёсць. Усе зразумелі, што тут трэба па чарзе. Так, так. Машынскі мэта разгадаць з галаваломкі тут на востраве. Ну, трэба браць гэты ліхтар і шукаць. А, і гэтую штуку. Ну, окей.
Ну, слэшер ужо пайшоў уніз шукаць рацыю, напэўна. Вось. Я думаю, нам трэба ўсім уніз і ісці да наступнай вежы разам, таму што, ну, мы бачылі, у якіх яны напрамках, і ўсё. Добра. Што будзем? Прынята. Да сувязі. Так, усё. Усяслаў сюды павярнецца. Алё? Ты знайшоў рацыю? Слэшер. Ты знайшоў рацыю? Рацыю загубілі ўнізе. Рацыю. Всё цудоўна. Ну, пойдзем далей. Я не ведаю. Я думаю, нам туды трэба. Туды вось, я думаю. Так. О, всё, яны там унізе, всё, пайшлі. Як добра, калі няма фол дэмэджа, проста. Цудоўна. Угу. Так. Сюды. Чуем. Угу. Так мы ўжо усе тут. Всё. Жоўтая рацыя. Угу. Магчыма, fast travel, хуткае падарожжа тут будзе пасля. Угу. Дарэчы, не забываем запаліваць ліхтары, так. Не, хай яна там будзе, каб мы яе не загубілі. Таму што трэба вас зачыніць тут, глядзіце. Вось, мы вас зачынілі, і зараз у вас штосьці будзе. Так. Я магу вось гэтае націснуць. О, там зверху таксама ёсць. Так. Вось, гавару. А, Міхась, глядзі, тут наверху яшчэ таксама кнопка ёсць. Вось тут, вось, бачыш? Трэба будзе яе неяк націснуць. Можаш націснуць? Штосьці атрымалось? Так. Гэтае? Гэтае? Не гэтае. Не, вось гэтае, мабыць, вось гэтае. Так, ён паказвае так. Ёсць. Так. Вось гэтае?
Не, вось гэтае? Так, так. Так? Так? Так. Так, давай я буду просто глядзець, ты будзеш паказваць, я буду на іх глядзець. Так, так, так. Так. Верхняя, верхняя, верхняя. Не, чакай, чакай. Спачатку, ўсё спачатку. Так, там верхняя была. Яшчэ раз. Так, вось гэтая правая. Не, тут розная. Тут кожны раз розная будзе. Ага. Гэтая? Так, так. Я буду гаварыць. Нічога пакуль, нічога. Ну. Вось так. Так, нам трэба па жэстам неяк условіцца. Я не ведаю. Ну вось гэтую, ладно. Вось гэтая? Так, так. Так. Наступнае што? Верхняя, пачакай. Так. Так, верхняя. Так. Наступная. Вось гэтая. Гэтая? Ну, яны глядзяць, яны не бачаць. Тут камень. Ну так, так, ладно. Так, нормально. Гэтая, так. Так, так. Карацей, калі яны нічога не робяць, я гэта за так. Верхняя, верхняя. Зноў за камнем другая. Не, вось гэта, вось гэта. Так, так. І? Правая самая, правая? Так, так, так. Так. Боже, карацей, мы не бачылі тэкставы чат. Тэкставы чат быў не бачын, па-першае. Па-другое, нам трэба нейкі, вось, напрыклад, гэта так, а гэта не, або гэта не. Ну, разумееце. Трэба было вось зрабіць, типа, так, не. Ну, штосьці такое, я не ведаю. Бачна, але нямнога. Бачна, але ну, трошки, то бок клю. Так што давайте вось так, рукі ўгору. Не. Давайте 2 рукі ўгору так, а вось гэта не. Дамовілись? Так, не. Так, типа кружочок так. Так. Дзе яна? Так. Міхась, пачакай. Міхась, пачакай.
Ах. Ладно. А, ён пашоў класці. А яны куды пайшлі? О. Hello. А што вы робіце? Цябе падняць? Там ліхтар, там ліхтар. Ну, сам стрыбай, калі хочаш. Давай. Просто пакладзі. Алё, просто пакладзі, пакладзі. Просто пакладзі. Алё, пакладзі яе там і ўсё. Мы ўсё яшчэ тут. Мы у тым жа месцы, дзе апошняя галаваломка. Добра, добра. А давайте втрох. Першы, другі, трэці і атрымаецца. А на камень паспрабуй. Туды можна 100%. Ой, не. Ліхтарык далёка пакаціўся. Капец. Ой. Маразм, карацей. Магчыма. Ну, глядзі, дастрыбліваеш? Ой. Упс. А навошта нам з сабой лазерка? Мы ж яе толькі страцім. Ну ладно. Ну ладно. Можна. Ну го. Слэшер, так. М. Гэта ліхтар. Зараз. А. Так, мне падаецца, яго завесці яшчэ трэба будзе, так.
Угу. Так, пойдем. З іншого боку. Войну. Хм. Я тут. Я запалю. А, я ще раз? Мабуть, ён кинуть повинен. Угу. Так, яно на час, яно на час. Яно на час, яно зруйнувалось зараз. Ну, мне падаецца так, мне падаецца гэта на таймеры. Кідаць трэба. Так. Так. Так, кідаць адзін аднаму просто. Просто кідаць адзін аднаму. А як гэта адрэгуляваць? Націскаць? Не атрымалася. Ой, яна направа ўвогуле кудысьці. Так. Паспрабуй кінуць сюды. Не! Лайно. Лайно. А вось тут можна, глядзі. Вось сюды, вось адсюль. Так, так. Добра. Добра. Угу. Ёсць? Таямніца. Хм. Ну што, куды?
А гэтую з сабой? Ну, окей. Ну, паспрабуем тут. Паглядзім. У нас шпацыр. А, ага. Ну, пасля ўжо, мы ўжо тут залезлі. Гульня. Вайна. О, павернулась. Так, ну і што тут рабіць? Я бачу. Так у нас есть две рации. У нас есть зеленая и желтая рация. У нас есть две рации. На веже. С собой желтая есть. Вось. Так, а вось гэтыя біноклі чым тебе не падабаюцца? А. Так, з того боку не трэба, з того боку только... А. Так, так, так. То бок тут ёсць біноклі і ўсё, нам больш нічога не патрэбна. А трэба... Тут... Не, глядзіце. Мы можам сэканоміць час. Тут застаецца толькі адзін, а... Так, так, так. Хто на першую, хто на другую, хто на трэцюю. А дзе ўсе... Так. Ну, давайте, я не ведаю. Слэшер, ты з намі? Глядзі. Ты можаш застацца тут і кіраваць намі. Міхась пойдзе па першаму вось гэтаму, я пайду па другому. Хто? Усяслаў па трэцяму. У мяне дрэнная навіна, Усяслаў ужо пайшоў. А куды ён пайшоў? Ну, а на якую тады? Ён на трэцюю або на другую, або на першую? Не. Гэта вось гэта. Карацей. Я пайду на самую правую, а я на самую апошнюю.
Гэта вось гэтая, гэта другая. Ладно, я на трэцюю. Добра? Дзе яна там? Сэканомілі, блін, час. М. Де я? Хто я? Хто я? Треба було ліхтарик брати, ладно. Я нічого не бачу. Орієнтуюсь по гуку. О. Мені подається, я щось знайшла не то. Нове. Алло? А, угу. Ладно. О, ліхтар. Напад зверху. Вітаю. Вітаю всіх. Я знайшла наступную, я знайшла радыё і актывавала 6 канал, калі што. Вось. Так. У меня тут подороже было, так. Я взяла вось тут рацыя 6 каналам. Вось яна ў мяне. Так, так. Вось такія. Угу. Так куди треба ісці?
Мгм. Ну, пойдем. Вось я тут ішла, і вось туды і далёка пайшла, і вось там яно будзе. Вось там, ну там ужо іншае. Ну, ноч яшчэ была, свет. О, а вось тут ужо зрабілі вось гэтую? Так. Ну, на ўсялякі выпадак. Я не ведаю. Ладно. Окей. А, бачу, бачу, вось яна. А я там была, дарэчы, я проста яе не пабачыла ў цемры. Эх. Мгм. Я трымала ўверх руку, а правую не, правая ўнізе. Ладно, стрыбаю. І О, я бачу. І Ух, побачыла канфеці, такая атрымалась. У іх усё атрымалась. Так, ну трошкі часу мы сэканомілі. Я ўсё ж такі сюды прыйшла, ўсё сясла на перадапошнюю.
А тут нельга. Ну што, атрымалась? Э, Рацию не, жоўтая рацыя лепей, чым зелёная. Жоўтая на камунікацыю, так што лепей жоўтая. Ну, пойдём. А навошта тут заставацца? І тая, якую мы бачылі, так. Ладно, Усяслаў, Усяслаў, неси грушу, у меня рация, калі што, со мной с Михасём вы зможете связаться адтуль. Добра. Калі што, ты можаш ім проста ўверх лазерам, ну, разумееш, угору, і яны пабачаць, дзе мы. Так што пойдём. Ну і калі што, скажу ім. Пайшлі. Я не бачыла нават мапу. А, я сидела. Сидячая. Мгм. Боже мой, лічбы. 41, 56, 18, 99. А разве гэта не туды, куды хлопцы зараз ідуць? А, не, яны туды ідуць. А дзе мапа ёсць? А дзе мапа ёсць? Увогуле няма? Не, пачакай, я хачу з хлопцамі паразмаўляць і сказаць ім гэтыя лічбы. Мабыць, яны штосьці зразумеюць. Я іх не запомню. Алло? Прыём. Так, вітаю, Мета. Прыём, чакаем прыём. Мы дайшлі да наступнай кропкі, калі што. Зараз Міхась уверх лазер пакажа просто ў неба, і вы пабачыце, адкуль лазер ідзе, там мы і чакаем. А пачакайце, тут нейкія лічбы, і мы не ведаем, што рабіць. Пачакай, дай ім адказаць. Алло, прыём, вы тут? Карацей, слухайце, тут яшчэ лічбы ёсць 41, 66, запятая, 18, 99. Штосьці здарылась. Ты чуеш штосьці? Алло, вы чуеце штосьці?
Что? А, окей, ідзіце туды, куды Міхась вам накіроўвае. Ён хоча, каб вы туды пайшлі. Алло, мы пабачылі так зараз, што вы гэтую фаер кінулі. Ідзіце туды, вось куды Міхась паказвае. Вы можаце туды ўвогуле прайсці? Не, яны сышлі, мне падаецца. А, я таксама бы адказала. Там, мне падаецца, ён ведае. Ён жа сам сетапіў гэтае лобі, так што... А, ну, да гэтага ён сетапіў мінулыя лобі. Яны прыйшлі сюды. Так, Міхась вам туды паказваў. Міхась вам туды ісці паказваў. Але мы не ведаем. Я вам дыктавала гэтыя лічбы. Гэта недакладна. Слухайце, а мне цікава... Пачакайце, а мне цікава, там наверху штосьці ёсць? Мабыць, калі мы падсадзім, ну, самага высокага, там штосьці ёсць зверху? А мабыць... А мабыць, там лічбы яшчэ. Ага. Пачакайце. Бліжэй падыдзіце, калі ласка. Ага. Ёсць. Окей, тут нічога няма. Ладно. Нічога няма. Всё, прабачце. Часик вы запомнили, калі што. Угу. О, я з табой. Затрас. О, паглядзіце, якой прыгожы рассвет. Світанак. Я лічу прыгожы. Эх, зараз, секунду. О! Сюды! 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 Ладно. Ну, я запалила.
М. Вось наступнае. Ну, алё, хтосьці чуе, алё? Я тут адрываюся ад іх і знаходжу штосьці заўсёды. Так, прыём. Карацей, я вось там вось у тых камнях знайшла наступную галаломку. Вось. Так. Ага. Но там зноў трэба будзе хадзіць на вялікія там зноў тут трэба будзе раздзяляцца і хадзіць на вялікія гэты, ну, разумееш, то бок там лазерка бы дапамагла б. Ну, там першы чалавек павінен стаяць. Ну, мы все туды прыйдём, і вы пабачыце. Усе? А. Мгм. Калі што, я нашла наступную галаломку. Мгм. Вось сюды, вось гэта п'едэстал, так? Мгм. Мгм. Мабыць, неяк зверху. А туды глядзіце. Вось туды. А вось туды далёка. Пачакайце. Ладно. Я тут. Слухай, мне падаецца, мы яшчэ бегаць павінны, то бок мы не павінны стаяць заўсёды на адным месцы. Мы кінулі і далей пабеглі. Слухай, мне падаецца, тут двое павінны быць. Мне падаецца, двое павінны быць з двух бакоў, з аднаго боку. Я тут. Давай. Бля. Так.
Все, атрымалась. Як сюда выйсці? Так. Глядзіце, Міхась, слэшер, я знайшла наступную. Яна вось там вось у тых камнях. Вось там. І там зноў трэба будзе раздзяляцца і ісці на вялікія працягласці. Вось, то бок там адзін чалавек павінен застацца будзе. І пасля ён будзе свяціць, куды наступная кропка. І тут там пераключателі, і нам усім там там просто трэба будзе, мы павінны будзем на 4 п'едэсталах розных у розных кропках і адначасова націснуць кнопку і ўсё. Вось што там. Так, то бок вось гэта першы будзе, другі вось там я ўжо бачыла, ён там справа. А вось як паказаць трэці, таму што указка будзе толькі ў аднаго, разумееш? Ну, ідзі са мной, все, ідём усе ў гэтай камені, вы пабачыце. Ідём. Тут злева проход. Так. Вось тут. Глядзі. Вось, тут ты застаешься адзін і пасля, калі вось другой чалавек пойдзе туды, вось на другую. Бачыш, дзе другая? Так, так. Кожны чалавек будзе на такой сіняй платформе. Вось гэта пытанне, разумееш? Мабыць, ліхтарамі можам неяк вось гэтымі камуніцыраваць, разумееш, вось так, я не ведаю. Так. Так мы не даведаемся, калі жоўты. Я думаю, гэтым ліхтаром, паглядзіце. Так, так. Глядзіце, уначы можна ліхтаром вось так камуніцыраваць. Як вы думаеце на гэты конт? Вось, я і гавару пра гэта. Так. Ну, у 3 куды мы ідём? Туды? Трэба 3, каб туды ішлі. І паглядзіце. Зараз я пакажу. Вось туды кудысьці, вось там дзесьці яно. Трэба, каб і 3 туды ішлі. Я зараз яе адсюль не бачу. Я яе бачу толькі праз гэты, толькі праз гэты. Так, адзін тут застаецца. Хто застаецца? А лазер куды? Так цябе трэба будзе. Тады лазерку себе заставляем. Всё. Ну туды кудысьці, вось туды, я не ведаю. Не. Там Усяслаў застаўся. Так. У нас гэтый. Якой?
Так. Сюди, сюди. Так. Треба было ему указку залишить. Ладно. І он сказав, що о, ми тут знайшли новую яшчэ рэч нейкую. А, так, былі, ладно. Нам туды, я думаю, нам туды. Так, так, я згодна з тобой. Я думаю, нам туды. Я думаю, нам туды. Нам туди. Так. Так. Лайно. Я загубила указку. Я загубила указку. Гэта наша самая каштоўная, я яе загубила. Я загубила указку. Я упала. Я загубила указку. Яна дзесьці тут унізе. Я упала. Я просто упала, і вы ведаеце, калі падаеш, яно... Так, яно... Мы можам знайсці, калі мы возьмем гэту жоўтую штуку, якая дапамагае знайсці рэчы. Так, так, тут гэтай калоны з-пад гэтага, з-пад цягніка. А пытанне, куды ісці? Я сюды іду, калі што, за Міхасём. А, ён павяртаецца, ён назад. Ён назад лезе наверх за жоўтай фігнёй, магчыма. А нам трэба туды, вось туды. О, ты знайшоў! Ура! Ура! Вверх, вверх посвяці. Круто. Вверх, каб ён пабачыў. Так. Не, правее, мне падаецца правее. Вось туды. Так. А я думаю правее, я думаю не на гэту вежу. Ён пайшоў, мне падаецца, на базу. Я не пачула, што ён там сказаў. Павернемся за ім. Ну, ён пабачыць, я думаю. Дарэчы, гэта ж кананічны тады светавы меч, таму што ён не павінен спыняцца. Так, гэта ён радыо перадае, ён на базу прыйшоў. Вверх проста пасвяці яшчэ раз у неба, ён пабачыць. Я думаю. А, гэта Ўсяслаў. Нам трэба ісці, дзе гара? Я думаю, нам трэба зрабіць правіла. Уначы нікуды не ісці аднаму, таму што мы ўсё губляем, усё гэта... Алло, алло, мы знайшлі рацыю. Алло, алло. Фух, карацей, мы з слэшерам з указкай, слэшер пасвяціў вверх.
Вы нас бачыце? Алло. Карацей, куды нам ісці, каб на гэтую сінюю патрапіць? Ага, слэшер, просто указку пакажы, і калі ён скажа так, тады нам туды. У боку нейкі пакажы. Слэшер, у боку нейкі пакажы указку, і каб ён нам сказаў. Ага. А Міхась дзе? Добра. Мы ідзем, мы ідзем. Ну, вось бачыце, як цудоўна, калі ў нас ёсць рацыі 3, две рацыі і база. О, мы знайшлі штосьці, пачакай. Мы там? Мне падаецца, мы не там. Мне падаецца, гэта іншая галаваломка. Але мы яе знайшлі. Куды нам тады? У другой бок, слэшер, у другой бок, у другой... Стоп. Нам у другой бок, нам у другой бок, нам у другой бок, нам у другой бок. Угу. Так, ну, пасля сюды прыйдём, нам у другі бок трэба. Мы зараз налево пайшлі, нам трэба туды вось направо, так. Туды направо. Мы тут просто, ну, яшчэ адну галаволомку знайшлі. О, мне падаецца, я бачу. Угу. О, вось тут нейкі ўваход. Тут нейкая торба, паглядзі. Што гэта? Пачакай, гэта стой, не рухайся. І гэта рюкзак. Я цябе яго магу... Пачакай. Дай я цябе... Да. Так, я яго цябе... Дай я рацыю пакладу. Усё, у цябе цяпер рацыю ў заплечніку. Пачакай, трэба націскаць, каб яны нас чулі. Дай я возьму рацыю. Ладно, запалю зараз. Так, карацей, мы знайшлі бэкпак, ранец, заплечнік для слэшера, вось. Ну, ён зараз наём. І зараз мы ідзем кудысьці ў расхілену. Мы туды ідзём, слэшер, падсвіці, калі ласка. Слэшер ідзе ў расшчэліну. Мы наскрозь прайшлі яе.
Тут ёсць пад'ём з гэтага боку. Мабыць, тут трэба падняцца. Зараз мы падымаемся. Алло, алло, вы мяне чуеце? Слэшер, тут няма сігналу, яны нас не чуюць. Алло, алло. Так, так, мне падаецца, мы тут не ўключылі. О, мы далёка адышлі, карацей, і не было сігналу, але тут ёсць пад'ём наверх. Але тут ёсць пад'ём наверх. Вось. Зараз. Пачакай. Пачакай, дай вазьму рацыю. Так, вы бачыце, дзе мы? Алло, алло, вы бачыце, дзе мы? Алло, алло, вы бачыце, дзе мы? Ну што, куды нам? Направа? Туды? Я думаю, гэта іншая галаломка ўжо. Нам туды? Або гэта іншае? Гэта магчыма. Мы не ведаем, куды нам. Там сіняя вежа ці якая? Угу. Магчыма, так. Мне падаецца, яна ўнізе дзесьці гэтая платформа. Што мы знайшлі? Ладно, так, мы знайшлі яшчэ адну галаваломку, так што можна да яе проста. Мы туды можам прыйсці, паказаць вам лазерам уверх, і вы проста да нас да лазера прыйдзёце. Шо? Звязок дрэнны. Ну, мы яшчэ адну знайшлі і можам яе вырашыць. Хаця я думаю, што тут унізе таксама ёсць гэтыя як іх. Я думаю, што тут унізе гэтай платформы, якія я знайшла, вось. Ну, слэшер гаворыць, што гэта занадта высока, хаця я думаю, што яна тут дзесьці хаваецца ўнізе. Вось. Пачакай. Слэшер, ідзі сюды. Ідзі да мяне. Бэкпэк. Апрані на мяне. Ой. Апрані на мяне. Або на сябе, я не ведаю. Што гэта? А гэта штосьці на бёдрах. Ну і папробуем рацыю павесіць. Попробуй рацыю так павесіць сюды на мяне. Або гэтую штуку. Так. Угу. Ладно, мне яна патрэбна ў руках. Усё, здымай.
Хаця дзіўна, што я не магу сама зняць, і ты не можаш. Мы знайшлі яшчэ адзін апгрейд. Добра, добра. Ідзі на указку. Указка, калі ласка, уверх. Угу. Магчыма, глядзі, можна пакласць у нашы вось гэтыя валізы, ну і ў заплечнік твой рэчы, і тады яны не... Так, так. Як думаеш? Ну, я тебе рацыю пакладу, ты мне... Так, так. Ну, дзе яна? Угу. Всё, стрыбаем. Я села, і я скачуся. Угу. Кажись, спрацавала. Усё, мы ўнізе. Алё, алё, алё. Яна вышэй справа. Можаш лазер забраць, калі што. Угу. І дай мне рацыю. Угу. Угу. Так, мы ўнізе, калі што. Мы ў самым нізе. Так, так. Згодна. Ага. Як быццам гэта ліфт. Не ведаю. Эх. Ну, гэта чэлендж, я думаю. Так. Так. Так, прыём, прыём, дзе вы там? Яны, падаецца, пакінулі рацыю, і ўсё. О, ура! Так, тут апгрейд быў. Мне падаецца, вось там справа. Так. Не, у яго толькі рацыя ж. Ну, гэта і ёсць гэтая галаваломка, якую мы знайшлі. А ты бачыш лазер, з якога боку ты ад яго? Алё, алё, яшчэ раз. Гавары, слэшер. З мегафонамі нейкімі. Мне падаецца, мегафоны гэта дзе рэльсы. Не? Крута. Мехасёб гэта радуе. А там можна ўключыць хвалю яшчэ адну? О, ну ўключай.
Не, музыку не чуем. О, я тебе загубила. Ага. Так, Міхай знайшоў радыё. Не, мы ўдвох з слэшерам і Усяслаў да нас бяжыць. Усе на месца да нас бяжыць. Як далёка вы ад нас? Усяслаў. Міхасю, да нас трэба бегчы? Ну, я думаю так. Я думаю, Міхась, тебе трэба да нас бегчы, таму што для галаломак трэба ўсе. Алло, прыём. Вось тут вось збоку. О. Дарэчы, Усяслаў, паглядзі на слэшера. Слэшер, стой. Слэшер, стой. Паглядзі, што мы знайшлі. Ой, опс. Стой, не. Так. А мне на... Пачакай, не рухайся. Так, ты можешь повесь радио на меня. Так. Во. Слэшер, дай я тебе покладу. Дай я тебе покладу. Все, я так само. Бачиш апгрейды у нас? Яны былі ў гэтых у сініх вялікіх пакоях. І глядзі, мы можам стрыбаць з імі, і мы не растрацім, мы не загубім рэчы, карацей. Нормально. О, глядзіце, тут штосьці ёсць, сюды. Жоўтае, сюды. Бачыце? Я не ведаю. Ладно. Ну мы гэта пабачылі. Ладно. Идём далей. Таму што мы тут уначы былі, мы нічога. Мы былі, мне падаецца, у гэтым зялёным. Мы паглядзелі і пайшлі далей, не? Злева, который. Вось тут мы былі дакладна, я памятаю. А дзе Усяслаў? Ага. Пакажы, дарэчы, у неба гэтай указкай, мабыць, Міхась нас шукае. А то яго штось не чутно.
Дисконнект? Не, ён просто чорны. Окей. То ж самое, уже поздно. Мгм. Так, так, не тут. Мгм. Але мы ўдвох бы яе не вырашылі. Я думаю, направа тут далей. А Усіслаў пайшоў туды на музыку. Ён пайшоў на музыку, так. М. Дакладна? Мабыць, гэта іншае? Мне здаецца, унізе ўвогуле урасхілены. На музыку? О, не, ўсё. Сетка. Мгм. Сюды ўніз на музыку пойдзем. А, ён тут ужо быў. Алё? Алё, хтосьці ёсць? Алё? Ай, о. Вітаю, Усіслаў, ідзі сюды, вазьмі, рацыю і скажы слэшеру, што мы яго загубілі, таму што я не магу яго знайсці, каб пасвеціць у неба. О, ўсё. Можаш пакласці, калі не трэба, рацыя на мяне. Мгм. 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 Таксама захрасла. Ой, божах на жах якой. Мгм. Ну і ты свяці гэтым, таму што па табе будзем арыентавацца.
Ой, почекайте, почекайте, я затрасла. Я затрасла. Лайно. Капец. Капец. Не убегайте. Почекайте. Почекайте. Я тут унизик или что? Я намагаюсь до вас дойти. Алло, алло. Я упала. Я упала. Не-не. У меня все закреплено. Угу. О, хтосьці свеціць. Штосьці свеце. Дзе ён? Ведаеце, было бы цікава, калі б тут быў хорар яшчэ элемент нейкі. Так. І года не прайшло. А у мяне пояс таксама. І пояс, вось, таксама працуе. 2. Так. Угу. Мне падаецца, мы ўжо ў іншым баку гэтага ўсяго. Не, мы там расхілену знайшлі, і там была. Так. Хаця я не ўпэўнена. Я не ўпэўнена, мы ў тым біёме. У мяне. Толькі зняць надо яе з пояса. Трэба зняць з поясу гэтую рацыю. Так, а я тады не змагу ёй скарыстацца, разумееш? Дарэчы, паглядзіце, там штосьці ёсць. Так, так. Міхась, ты мяне чуеш? Ну, вось унізе. Ну, у іх рацыя, яны нас чуюць. Куды вы збіраецеся? Узяслава, Міхась, куды вы? Ісці да вас? Запускаю туды фаер, і туды трэба прыйсці, паглядзі, куды ён упадзе. Я думаю, туды трэба прыйсці, куды ён прызямліўся.
Мабыць, пасля ты адзін прыходзе і там кнопку націскае, трэба і гэтую, і гэтую. Добра, ідём. Я таксама, я ўжо думаю ўсё ісці адпачываць. Мгм. Ой, так, так. Ну што? Піла, моя улюбленая. Ну, давай, націскай. У нас 5 хвілін. На што? Не, гэта скінула ўсё. Я думаю, штосьці трэба будзе глядзець сюды, у акенца. Мне падаецца, трэба будзе ў акенца глядзець. Я не ведаю. А гэтая кнопка? Ой, прабачце, прабачце. Яшчэ раз. Яшчэ раз. Наверх, мабыць, трэба. А вось гэтую калі націснуць, а калі гэтую націснуць, вось гэтую, што адбываецца? А. Садись. Мабыць, наш челендж проста паразмаўляць і ўсё разам. Ну, я не ведаю. Так, так. Ну, яшчэ 3 хвіліны 40 секунд. Ну, а што яшчэ нам залишаецца? О! А мабыць, мы можам рукі ўзяцца рукамі? Не? Не, ладно. Наш челендж быць адзін з адным 4 хвіліны. Ладно. Просто асалоджваемся. Ну, паспрабуем. А вось там, мабыць, над двер'ю. Ты, дарэчы, збегчы туды можаш, не? Окей.
усяго-то. До рэчы, мы зноў можам націснуць на кнопкі. Так нічога тут не адбываецца, паглядзі. Ладно, давай ўжо пачакаем. Так, калі не спрацуе, проста пачакаць, тады будзем націскаць ужо наступную. Каб не губляць час. Так. Ой, слухай, я тут хадзіла адна ў цемры. Усё ёсць. Ой. Мгм. М. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. А я гаварыла. Вось трэба было проста пасядзець на канапе і ўсё. А ты гаварыеш кнопкі нейкія націскаць. Кінула б нас зноў бы прыйшлось. Ага. Можаш, я не ведаю, пакласці мне на пояс, мабыць. Окей. Я магу ліхтарык тады ўзяць. Окей. Наадварот, не, ранак. Ну, ліхтар ёсць. Так. А куды бегчы? А гэта мы будзем гэта вырашаць? Вось гэта. Окей. Добра. Так, пройдзем. Дарэчы, тут злева гэтай фаер прылятаў. Пойдзем, можаць? Ладно, не пойдзем, усё. Так. Так. Згодна. Заўсёды губляем. Пачакайце, а што тут у гэтай блакітнай? Проста апгрэйд тут можа быць. Так. Ну, проста апгрэйд можа быць тут. О. А. Мгм.
Трикутник, палка у... Окей. А яно змянілось. Вось тут. Яны нас чують. Рація. Возьми мне рацію. Возьми мне рацію. Вось на гэтым. Так. Паспрабуй праз рацію. О, все, говно вопрос. Таму што рэха. А навошта гэта тут? А навошта тут гэты бінокль? Пачакайце, а навошта бінокль там унутры? Так вось. Вось. Жах якой. Давайте все Так, пачакайце, яно ж заўсёды будзе новая паслядоўнасць. Не. Трэба праглядзець все гэтыя таблічкі, раскласці іх у парадку, якой нам вядомы. То бок першая будзе, напрыклад, спіраль, другая то-то, трэця... Таму што пасля, калі мы націснем кнопку, у нас будзе новая паслядоўнасць. Мы не даведаемся, разумееш? Мы не сможам выходзіць. Так, на іх сімвалы. Ой. Міхась, глядзі, возьмем мы зараз шасцёрку. І як мы яе да цябе? Ну ніяк. Яно ж скінецца. Так.
Так гэта не таблічкі, гэта паслядоўнасць справа скідываецца і ўсё. Гэта вось гэтая паслядоўнасць скідываецца. Ну, окей. Ну, давайте тады 3 тут, 1 звонку. Мгм. Рацыя ёсць? Так, там ёсць. Усё, пачынаем. Паслядоўнасць будзеш. Так, усё нармальна. Hello, гавары, што там трэба. Трымай, Міхай, 6 дзе ты? Вось 6. Вось. Так. Я не ведаю навошта, таму што паслядоўнасць новая, але... Не. Добра. Ладно, паспрабуем. Якой наступны? Міхась, ты таксама можаш дапамагаць. А 3 якое? Міхась, можаш дапамагаць па радыё камунікаваць з... Мгм. Ёсць наступная. Ёсць наступная. Злева направо, я думаю. Мгм. А не націскаецца, таму што, як я гаварыла, яно скідваецца. Ах. Усіх іх вынесці трэба і праглядзець. Паглядзі. Слэшер, тут ёсць калоны, і можна іх класці пад калонамі, то бок гэтыя пакласці сюды. Эй,
Глядзіце, ідзіце сюды, ідзіце сюды, ідзіце сюды, ідзіце сюды, ідзіце сюды. Тут кожную таблічку можна класці пад гэтай, пад... Так, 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 так. Так. Гэта палка, так? Усё, палка побач з палкай. О, зараз. Всё, палка побач з палкай. А не тут дзесьці? А тут яшчэ две, пачакайце, тут яшчэ две. Угу. І куды яе? Куды яе? Дзевятку, куды дзевятку? Куды дзевятку? Мабыць, на гэты бок. Вось сюды дзевятка. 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 Добра. Або палка і шар. Кропка і шар. Мабыць, сюды вось тут нейкі шар нейкі. Зараз. А кропка і шар апошняя. Я несу. Добра. Усё, пойдёмте на базу. Пойдёмте на базу. А где вторая рация? Нам трэба 2 рации. У нас тут было 2 рации. 2. Почакай. Стой. Зараз. Давай я гэты прышпілю. Ладно. Вось ён. Няма месца. Всё, на базу. Дзе база? Я за ліхтаром іду і ўсё. Алло? Мы не ў той бок, не? Пачакайце. Пачакайце. Спыніцесь на секунду, калі ласка. Давайте все спынімся. Стойте. Калі ласка, хлопцы, стойте. Давайте обговорим усё. Усіслав, мне падаецца, ты гаварыў, што нам туды. Што нам вось туды, не? Упэўнены? Окей, пойдёмся.
Там, кажу, стягнік. Міхась, як заўсёды, убег. Я іду за ліхтаром. Месца няма. Окей. Вось тут. Так, Міхась. Зноў страціў. Ён па пляжу вырашыў бегчы. Мгм. Я трошки глядзела, так. Ай, божухна. Нямнога. Не цалкам. О, мы павярнулись на самы пачатак гульні. Ну, не ўверх, так, так. А не, гэта новая лакацыя. Ага. Что там было? 48. Лайно. 41. Ладно. Мяне пакінулі, мяне пакінулі. Та-та-та-та, та-та, та-та-та-та. Я иду. Я упэўнена, мы тут ужо на іншым баку вострава. Куды ты пайшоў? Не туды мы ідзем. Мы з іншага яго боку. Вось яна справа, а не там. За гарой. Ну, мы, карацей, кола пайшлі абыходзіць вокруг гары, разумееце? Там расхілена ёсць, праз якую мы за слэшерам прайшлі. Наскрозь. Ой, лайно.
Алло? Дзе яны? Куды яны пайшлі? Так, ёсць такое. Так, слухайце ўсе, я ўжо мне ўжо спаць. Вось. Я ўжо стамілась. Дарэчы, гэта кажись, мы павярнулись сюды, мы тут былі даўно. І мы вось адтуль прыйшлі зверху сюды, памятаеш? Да, так, а цяпер мы абходзім гэтую гару, но зараз мы прыйдзем да базы. Трэба. Я думаю, трэба. Вось там наша база, вось. Бачыце? Вось там. Вось я і гавару, што на гару трэба. Вось тут можна ўніз справа. Я і гавару, што проста хто мы такія, куды ідзем? Так. Вось дакладна, хто мы такія, куды ідзем? Няма іншага ніякага ў мяне тлумачэння. Так. Радо. Угу. Усё. Идём далей. Угу. Зона для звар'яцення. Угу. А не, мы мелі на ўвазе іншую. Магчыма. Ну, у нас няма гэтага. Няма месца, так што пайшлі далей. А ўжо там ёсць рацыя. Там месца няма. У нас месца няма, тут толькі адзін слот. Угу. Ёсць захаванне. Усе нашы прадметы, мне нават падаецца, захоўваюцца. Нават калі мы зараз всё дропнем, мы будзем пачыняць з цэнтру, але прадметы будуць за намі. То бок нас павярнуць да хаба вось гэтага. Угу. А куды мы ідём? Нам же налево, нам же левей туды, не? Ой, божухна. А хто яго абраў? А, ладно, усё добра. Ой, божухна. Угу. Алло. Ой. Угу.
Ну что, отчиняйте. Мгм. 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 Спать. Ой. А як ваш дзень прайшоў? Мгм. Таксама просто +30. Таму што ён такой так. Ага, ёсць такое. Ніхто не будзе спаць. Ой. Ну, я бы схадзіла, паглядзела бы, што там за лакацыя адчыніцца, але хай пакуль точыць. Ой. Мгм. Мгм. А я сёння дакрасіла малюнак па нумарам. Вось. Мгм. Ну, там такая а-ля кібарг-дзяўчына, вось, і ён насамрэч складаны, там багата гэтых маленькіх частак і усялякіх там тонкіх ліній, і вось гэта ўсё. І я з вясны епалася з ім, вось. І нарэшце так. Ну, я яшчэ буду пару штрыхоў. Гэта мая першая, так што і гэтую я павешу. Вось. Так у мяне ёсць яшчэ проста намалёваныя. Мгм. У мяне яшчэ ёсць звычайныя, не па нумарам. Вось. Неяк так. Ну, не так, пару разоў штосьці было. Вось. Неяк так. Дэталей чаго? Мы не пра пазлы, мы пра малюнкі па нумарам. Ну, насамрэч. М. Не, я люблю збіраць. Мгм. Ой, прабач. Пойдзем, паглядзім. Да цэнтра, да цэнтра. Вось да гэтага, да сіняга. Так, вось сюды, за мной, за мной. Прыём, прыём, адбой, вось гэта ўсё. О, круто, так. Мгм. Так, ну что, Михась, что отшинилось?
А, гэта гэта. Што? О. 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 Гэта штосьці на складаным, так. Вы разумееце, што мы абходзілі вось гэтую вежу, і мы заблытались у ёй. Мы пайшлі сюды. Так. Мы вось сюды хадзілі. Вось тут мы блытались. О, вось тут вось гэтай музыка, памятаеце? І вось гэту мы не сабралі. Вось гэту мы не сабралі. О! Вось гэта то таксама штосьці. Мгм. О! Вось Мгм. Вось тут вось я, памятаеце, у камянях вас заставіла, вось тут вось, каб глядзелі вось сюда, і вось гэтую мы не знайшлі, вось гэтую кропку. Вось. І вось гэтую кропку, магчыма, я не ведаю, якую трэба будзе знайсці. Ой, боже, да. Мгм. Магчыма, так. Давайте. Шпацырная серада. І мы цябе чуем. Не, мы сюды ўвогуле не хадзілі. Паглядзі, тут усё. А, или хадзілі. А, мы тут былі. Ты куды? Глядзі, што я знайшла. Гэта мапа? Паглядзі, што гэта. Я знайшла мапу. Мапа. Мапа ёсць. Мапа ёсць. У мяне мапа. Яго трэба знайсці. Мапа афігенная рэч. Хлопцы? О. Ну так. Ёсць такое. Мгм. А толькі адзін заплечнік, або, магчыма, заплечнік і пояс. Магчыма, 2 толькі можна. Заплечнік і пояс. І 2 толькі прадмета будзе на адным. Ну, я так думаю. Гэта тэорыя.
Угу. Вось. Мне падаецца, вось тут вось дзесьці, але яно не адзначана. Або вось гэта сіняе, гэта яно. Угу. І вось гэта пояс. Так. Мне падаецца, тыя, якія мы залуталі, яны адзначаныя. Не. Или так. Мы тут рабілі гэтую галаваломку, і дзе мы не бачылі на гэтых. Так. Угу. Апгрейды. Гэта другая вежа, дарэчы. Тут, дарэчы, ёсць красная, зялёная вежа. База. І жоўтая. Так, так. Ладно. Угу. Дзякуй. Куды павяртацца? Надо ли павяртацца? Мабыць, гэтую? Пачакайце, тут гэтая. Мабыць, яе аднесці кудысьці? Я не ведаю. Ладно, давайте. Окей. Окей, всё тады. Я думаю, калі яно будзе ў руках, яно потом зарэспаўміцца. Ну, мы зарэспамімся з гэтым жа ў руках. Я думаю, гэта тэорыя. Так што хай тут будзе. Давайте скончваць гульню. У мяне таксама, але... Так, усё. Дзякуй всем за прагляд. Hello. YouTube, hello, каточак. Так. Дабранач. Прабачце. Всё, идём спать. Все идём спать. Або до каточка.